Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Усім салют. Вось і дачакаліся, лето ўжо на парозе. Ага, і ў дзетак пачнуцца самыя доўгія летнія канікулы. Яны доўжацца аж на 3 месяцы. Будем адпачываць, гуляць і весяліцца. Ой, Рыся, якое шчасце! Лето моя самая любимая пора. І моя. Дарэчы, у мяне на гэтае лето шмат планаў, Рмаў. У мяне таксама. Я не збіраюся марнаваць час за камп'ютарам, гуляючы ў стрэлялкі ці гонкі. Не варта. Сонечныя летнія дзянькі не для такіх гульняў. Вось мы са сваякамі запланавалі наведаць вяровачны гарадок. О, а што гэта такое? Ніколі не бачу, Буслік? Не, горад звяровак яшчэ не давялося наведаць. Не зусім горад, гэта умоўная назва. Насамрэч, гэта такое мястэчка ў лесе ці парку з сістэмай перашкод звяровак, канатаў, драўляных канструкцый, размешчаных высока над зямлёй. Вяровачны гарадок нібы лунае ў паветры, і пад ім можна хадзіць, задраўшы галаву, і ўсё разглядваць? Рмаў, не, Буслічак, трэба не разглядваць, а лазіць на хісткіх вяровачных лесках, праходзіць перашкоды і выпрабоўваць сябе. Наколькі ты спрытны і смелы. О, не, такія прыгоды не для мяне. Я баюся вышыні. Я ведаю, таму і не запрашаю цябе. А мы з кацінамі добра лазім, і такія прыгоды для нас у радасць. Што ж, кожнаму сваё. У мяне іншыя планы на лета. Мяне ў госці запрасілі сваякі. Яны жывуць у вёсцы. О, цудоўна! Мы будзем з імі хадзіць на рыбалку, знаёміцца з мясцовымі жабкамі, ракамі, бегаць за стракозамі, купацца ў возеры, прачынацца пад ранішнія песні пеўніка. Мілата! Лето на прыродзе. Лепше не прыдумаеш. Рмаў. А мы з Янай яшчэ запланавалі тур па палацах і замках нашай краіны. Гэта даўнія марадзяначкі. Вы з ёю, як маленькія прынцэсы, цікавіцеся раскошнымі палацамі. О, так. Іх вельмі много, Буслік. Нясвіжскі палац, мірскі замак, чароўны косаўскі палац, палац Румянцевых і Паскевіча ў Гомелі, стары і новы гродзенскія замкі і шмат іншых. І вы ва ўсіх плануеце пабываць? Ва ўсіх, безумоўна, не атрымаецца. Але некаторыя з іх абавязкова наведаем. І зробіце шыкоўныя фотаздымкі. Абавязкова, і не сумнявайся. Там столькі казачных лакацый, што здымкаў будзе процьма. І восені не хопіць, каб перагледзець. А мы з топам на лета запланавалі фестываль паветраных змеяў. Супер! Мы яго самі арганізуем з мясцовай дзятвой. Выдатная ідэя, малайцы. Мы з Янай таксама далучымся, калі будзем не ў падарожжы падчас нашага фестывалю. Дамовіліся. А яшчэ ў маіх летніх планах сплаў па рэчцы з Цімам і топам, грыбное паляванне з дзядулем, а таксама загартоўванне, каб узімку не хварэць. Ух ты! Будзеш аблівацца халоднай вадой і бегаць босанож па расе, Рмаў? Ага, і купацца ў возеры. Цудоўна! А ў маіх планах сонечныя ванны, дзённы сон у гамаку на свежым паветры, шматлікія фотасесіі ў кветках і ягадныя нарыхтоўкі з леляй. Буду ёй дапамагаць варыць варэнне, рабіць джэм, жыле і іншую смакату. Якія добрыя ў нас планы, Рысечка. Аднак паслухай, надвор'е ўлетку не заўсёды сонечнае, бываюць і дажджлівыя дні. Што ж нам тады рабіць? Чытаць ці маляваць? Ну, так сабе заняткі. Добрый вечар, сябры. Як справы? Прывітанне, Цімыч. Усё было выдатна, пакуль я не падумаў пра дождж. Чытаць ці маляваць у дажджлівы дзянёк Бусліку не цікава, Тимофей. Мне здаецца, гэта не летнія заняткі, бо ж для восені падыходзяць. Хацелася б штосьці цікавейшае. Без проблем. Зараз я вам покажу одну гульню. Называется «Кто я?». Ты, Цімыч, наш сябар. Не спяшайся з адказам, Буслік.
слухайте умовы гульні. Слухаем. Кожны з удзельнікаў гульні павінен напісаць цішком на кавалачку паперы імя вядомага персанажа казкі ці мультфільма. Вось, паперкі. Так, фломастери. О, я придумал героя. Ты так само не подглядывай, Тимыч, что кожный з нас піша. Ні-ні, я зараз свайго героя напишу і вочы заплюшчу. Готово. И у меня. И я написала. А зараз я заплюшчваю вочы і перагортваю паперку чыстым бокам да гары. І вы. Готово. А зараз кожны працягвае свае паперкі. Моя апынулася у бусліка. Так, зараз Мой я табе персонаж дапамагу у маленька. Тимофея. А мой у тебя, Рыся. Так. А зараз я вам замацую паперкі так, што кожны будзе бачыць імя усіх герояў, акрамя свайго. Так. Ну, здаецца, гатова. Так. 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 Задача кожнага з нас даведацца, хто ён. Буслик, ведал бы ты, кто ты. О, а ты, Рыся. А Тима у нас? Хто ж я такі? Зараз паспрабую даведацца. Спытаю, а вы мне адказваеце адным словам, так ці не? Зразумелі? Так. Так, я жывёла? Не. Я чалавек. Ну так. Я дзіця? Не. Так, зразумеў. Я дарослы чалавек. Ужо нешта. А зараз чарга Рысе даведацца, хто яна. Я человек? Так. Прыгажуня? Так. Цудоўна. Мне падабаецца гульня. А можно я спытаю? Давай. Я чаровник? Не. Человек? Не. Я птушка? Не. Живёла? Так. Ага. Я люблю мед. Не. А молоко? Так. Хе. О, може я кот Матроскін? Так, малайчынка. Ты пераможца, таму што першы здагадаўся, хто ты. Ура! Я кот Матроскін. Я так само хочу даведацца, хто я. Працягваю задаваць пытанні. У мяне блакітныя валасы, я Мальвіна. Не. Я жыву ў палацы. Так. Я прынцэса. Так, малайчынка. Дзякуй. Мне вельмі прыемна быць прынцэсай. І я на другім месцы сярод пераможцаў. Дима, а хто ж ты? Зараз паспрабую здагадацца. Чым я адрозніваюсь ад астатніх дарослых людзей? Я, напрыклад, магу лятаць? Так. Ага. Значыць, у мяне за спінай ёсць прапеллер, і я жыву на даху? Як Карлсон. Віншуем, Дімыч, ти зайняв Дякую. третє місце у нашій гульні. І вона мені вельми сподобалася. Було так весело. Ага. Вось і што мы будзем гуляць улетку, калі пойдзе дождж. Дамовіліся. А зараз прапаную ўключыць цікавы мультфільм. Ой, давайте. Што ж, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вясёлых вам прыгод у снах. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. С белой зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша
і стрижи, спять машини у гаражі. Ти так само каля мами, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.